85 гадоў таму сталіца Беларусі Менск афіцыйна стала Мінскам. Такое рашэнне тады прыняў Вярхоўны Савет БССР. Навошта гэта было зроблена і чаму дагэтуль не ўсе беларусы згодныя з гэтым перайменаваннем? Мяне завуць Дмітрый Гурневіч. Вы глядзіце «Пік свабоды». А мой сённяшні госць, мовазнаўца Вінцук Вячорка. Вітаю, гаспадар Вінцук. Добрый дзень. Гаспадар Вінцук, і ў Рэчы Паспалітай, і пазней у расійскай імперыі цяперашні Мінск і быў, у прынцыпе, Мінскам. Як так сталася, што у БССР ён стаў Менскам? Менскам наш горад быў ад самых пачаткаў яго гістарычнага з'яўлення. Ясна, што фанетычна самыя першыя летапісныя сведчанні яго існавання перадавалі архаічнае вымаўленне, нешта накшталт Менеск, але паводле логікі развіцця беларускай мовы, эвалюцыі гукаў, з гэтага Менеск атрымаўся Менск. Паходжанне гэтай назвы адгідранімічнае, то дастаткова тыпова, калі для нашых гарадоў з суфіксамі на СК альбо ЦК такімі матывацыямі наймення служылі рэкі альбо, лепш сказаць, рэчкі, як бы нейкія меншыя рэчкі. Рака Палата – Полацак, рака Віцьба – Віцебск, рака Бабруя – Бабруйск, Менск, рака Менка. То бок, это неправда тое, што ў школе нас вучылі, прынамсі тады ў кніжках у дзяцінстве, што Менка, таму што там нешта мянялі на гэтай рэчцы. Ну, на агул назвы паселішчаў людзі даюць, каб дыферэнцыяваць іх, свае родныя вёскі альбо гарады ад іншых. А месцам абмену гандлю былі ўсе гарады і мястэчкі. Так што гэта не дыферэнцыйная прыкмета. А вось унікальная рака або рэчка – это самае, што ні на ёсць адрозная, маркерная штука. Такіх прывязак тапанімічных можна прасачыць прынамсі дзве. Асноўная, якой і трымаюцца збольшага цяпер даследнікі, гэта тая Менка, якая працякае праз вёску Строчыца, тую самую, дзе музей народнай архітэктуры і побыту. Ну, недзе 10 кіламетраў ад цяперашняй кальцавой на паўднёвы захад ад Менску. Ну, раскопкі паказваюць, што там сапраўды спрадвеку жылі людзі, і было даволі істотнае, значнае паселішча, якое людзі вымушаныя былі пакінуць у выніку, хутчэй за ўсё, нейкіх ваенных разбурэнняў. Ёсць, праўда, яшчэ і гіпотэза Эдуарда Загарульскага, які зацікавіўся, адкуль на мапе цяперашняга Менску быў стары тапонім Верхмень. Аказваецца, левае рукаво Нямігі, якое ахінала колішняе замчышча, звалася асобным імем – Мень альбо Менка. Ну, у кожным разе тая Менка Строчыцкая – гэта гіпотэза нумар 1, а Менка, вось гэтая другая, гэта гіпотэза нумар 2. Так што ні з мяняннем, ні з металагічным волатам Менескам, які на Пярэспе атрымаў млын і малоў на гэтым млыне камяні, назва нашай сталіцы не звязаная. Так, ну гэта, здаецца, балцкае паходжанне, так? Ад кораня мен, ён абазначае, здаецца, павольнае, так, калі не памыляюся? На агул вельмі многія гідронімы, і ў Беларусі на агул, гідронімы гэта назовы азёраў, рэк, увогуле водных аб'ектаў, маюць балцкае паходжанне. Яно, магчыма, не заўсёды прачытваецца простым вокам, але спецыялісты гэта добра ведаюць. Ну, скажам, свіслач утрымлівае корань балцкі святло. Лоша альбо кропля, альбо рыба стронга. І Менка – гэта балцкая, хутчэй за ўсё, назва. У цяперашняй Літве ёсць і рэчка Менкас, і яшчэ другая рэчка Мянкупе, і возера Мянкутіс. А корань гэты азначае слабы, павольны, мізэрны. Так што можна сабе ўявіць, што носьбіты балцкіх дыялектаў маленькую, нязначную рачулку, ручаёк, плынь назвалі гэтым коранем.
І ў савецкай Беларусі гэта назва рэчкі ўсё-такі была прынята за, дакладней, горад, назва гораду была прынята за назву сталіцы. Чаму тады прынялі такое рашэнне? Ну, у савецкі час, ну як у савецкі час, і ў савецкай, і ў заходняй Беларусі, край жа быў распалавінены, панавала без варыянтаў назва Менск у пару нашага нацыянальнага адраджэння. Чаму панавала? Ды таму, што яна захавалася ў народнай мове. Рэч у тым, што форма Мінск, з'явіўшыся недзе ў 16 стагоддзі, не грунтавалася на беларускіх моўных рысах. Гэта польская назва. Тое, што яна польская, пацвярджае вядомы ўсім, хто калі-небудзь праязджаў паміж Берасцем і Варшавай горад Мінск Мазавецкі, польскі, які стаіць на рацэ Меня. Просто ў старапольскай мове была такая фанетычная з'ява звужэнне у і, так званае похилоне, выкарыстоўвалася літара яшчэ гадоў 100 таму у польскай мове. Так што это чыста польскі фанетычны працэс, які і адлюстраваўся у польскай назве беларускага гораду. Таму, дарэчы, у пару наймацнейшай моўнай палінізацыі у Рэчы Паспалітай трэба было дыферэнцыяваць Мінск Мазавецкі, але Мінск літэўскі, ну той Мінск літэўскі, які стаў пазней сталіцай Беларусі. А ў народнай мове, у беларускай народнай мове форма Менск захоўвалася, што і фіксавалі і фалькларысты, і этнографы, і іншыя даследнікі у тым жа 19 стагоддзі. «Не пайду я да Менску па шляху Віленску», зафіксаваў гэтую рыфмаваную прыказку этнограф Шпілеўскі. Так што нічога дзіўнага, што адраджэнцы нашыя яшчэ з нашаніўскіх часоў узялі форму Менск як адзіна магчымую беларускую форму. Пры гэтым у БССР, дзе было нейкі час 4 дзяржаўныя мовы, быў такі дуалізм. Па-расейску горад называўся Мінск, а па-беларуску Менск. Нейкім дзівам беларуская форма перажыла трагедыю моўнай русіфікацыі 33 году, датрывала да 39-го, ну, можа, таму, што назву сталіцы трэба было мяняць нейкім моцным заканадаўчым актам. І ў 39 годзе, 29 ліпеня, пастановай другой сесіі Верховнага Савету БССР без ніякай матывацыі, без ніякай аргументацыі была прынятая назва Мінск у якасці беларускай для сталіцы БССР. Прабачце, атрымліваецца, што як, калі галасавалі за гэтую пастанову, я так разумею, аб перайменаванні, не напісалі ніякага абгрунтавання, чаму гэта робіцца? Не, абгрунтавання ні навуковага, ні палітычнага не было. Ну, прачытаць падтэкст можна. Гэта была, ну, можна сказаць, эпоха дэбеларусізацыі, рэакцыі пасля кароткага перыяду беларусізацыі 20-х гадоў, калі не толькі выкарыстанне беларускай мовы альбо формы яе бытавання зазнавалі адкат, ну, але і мовазнаўцы, і беларускамоўныя творцы, ну, банальна знікалі з грамадскага жыцця, фізычна з яго знікалі. Ну, вот, нейкім дзівам да ліпеня 39-го году беларуская форма Менск датрывала. Я ведаю, што ў 91-м годзе была спроба адрадзіць назву Менск, і нават гэтае пытанне высоўвалася на галасаванне сярод дэпутатаў. Чаму тады не ўдалося вярнуць, калі, здавалася, была такая, ну, хваля зноў жа новага адраджэння ў 90-е гады? Гэта была не спроба, гэта было цалкам легітымнае рашэнне Менскага гарадскога савету. Прынята яно было 5 верасня 91-го года, якраз у тыя дні, калі адзін за адным прымаліся заканадаўчыя акты для выбудовы інстытутаў і знакаў незалежнай беларускай дзяржавы. І гарадскі савет, будучы цалкам у рытме і рэчышчы гэтага нацыянальна-дзяржаўнага будаўніцтва, адной пастановай аднавіў традыцыйны герб Менску, ну, якому акурат тады 400 гадоў спомнілася, з Божай маці і анёламі,
і ягоную спрадвечную гістарычную назву, спаслаўшыся акурат на тое, што яна спрадвечная, гістарычная і беларуская. Абсалютнай бальшынёй дэпутаты, паўнамоцныя прадстаўнікі менскага жыхарства рашэнне такое прынялі. Здавалася б, што яшчэ трэба? Ну, а рэч у тым, што паколькі гэта сталіца, то вымагала такое рашэнне верыфікацыі Вярхоўным Саветам, а вось у ім забракла 31 голасу. Хоць і профільная камісія культуры і адукацыі і многія дэпутаты цалкам гэтае рашэнне падтрымалі. Ну і вось з таго часу мы, як той казаў, жывем у... Не як той казаў, а як спявак спяваў, жывем адначасова ў 2 гарадах. Але сталіца называецца ўсё ж такі больш за 30 год, больш за 80 год, 85, Мінскам. На вашу думку, ці ёсць увогуле такая патрэба, каб пераймяноўваць назад, вяртаць назву Менск, калі ў прынцыпе людзі прызвычаіліся, ну і абсалютная бальшыня, напэўна, называе ўсё ж такі горадам Мінск, толькі невялікая частка кажа Менск. Думаю, што за савецкія часы і постсавецкія часы людзей прывучылі шмат да чаго. І з гэтага абсалютна не вынікае, што мы мусім жыць у той знакавай прасторы, якая пярэчыць беларускай нацыянальнай традыцыі, нашай моўнай эстэтыцы, якая адсякае нас ад нашых каранёў. І назва сталіцы – гэта адзін з ключавых прынцыповых сімваляў. Ну, сама, суб'ектыўна скажу, сама мелодыка, гучанне якога Менск настройвае нас на іншае ўспрыманне, на іншую перцэпцыю, чым назва Мінск, якая Бог ведае чаму сугучная з якімі-небудзь проціпяхотнымі мінамі. Але ці ўсё ж такі, на вашу думку, трэба кіравацца тым, як гаворыць большасць людзей, што стала ўжо традыцыяй у большасці, сярод большасці беларусаў, ці тое ўсё ж такі, што ёсць у нейкім старым слоўніку? Бо гэта такое больш моўна-філізофскае пытанне ўвогуле. Назва Мінск не традыцыйная. Назва Мінск накінутая, прышчэпленая, штучна. Яна прыйшла з расейскай мовы, носьбіты якой, дакладней кажучы, чыноўнікі, якія рэпрэзентавалі расійскую імперыю, механічна пабралі польскія назвы для многіх гарадоў, захопленай у канцы 18 стагоддзя Беларусі. Это ж датычыць не толькі Менску, это і Наваградку, і Горадні, і Берасця датычыць. Я узгадваю сваю дыскусію, калі я быў вучнем школы сярэдняй з адной з настаўніцай з беларускай мовы. І яна казала, што вось Менск – гэта як вяртанне трохі да лапцей. То есть гэта зноў унік архаізм, вяртанне таго, што даўно ўжо мінула. У чым яна не мае рацыі? Па вялікім рахунку, калі капацца, так можна тады і Менеск называць, бо калісьці і Менск і Менескам называўся ў летапісах. Чаму тады не Менеск? Ну, лапатная аргументацыя – гэта рэч не новая. Лапатнай абзывалі, прычым яшчэ з 19 стагоддзя, беларускую мову ў цэлым, а не толькі беларускую тапанімію. Што ж датычыць Менску, то менавіта з гэтым імем звязаныя знакамітыя, слаўныя старонкі Менску, як аднаго з моцных эканамічных, культурных цэнтраў, цэхавага асяродку ў пару Вялікага княства літоўскага, аднаго з асяродкаў беларускага нацыянальнага адраджэння ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Рэч у тым, што назвы, якія фіксуюцца ў ранніх летапісах, яны сведчаць пра тагачасны правапіс, які адлюстроўваў гукавы склад беларускай мовы, альбо гаворак, з якіх развілася беларуская мова. Добрыя 1000 гадоў таму гэты гукавы склад банальна змяніўся. Як толькі правапіс напісання пачало адлюстроўваць жывое вымаўленне, у іх панаваў Менск. Без варыянтаў і без пытанняў. Так што мы тут не вяртаемся у Бог ведае якую маладаследаваную гукавую старажытнасць, мы вяртаемся ў тую беларускую моўную традыцыю, якую чулі і ў якой жылі нашыя вялікія адраджэнцы. Увогуле, пытанне перайменавання гарадоў або вяртання гістарычных назваў – гэта шырэйшая тэма, таму што я думаю, што ў большасці беларускіх гарадоў гучанне гэтай назвы мянялася. І сёння можна пачуць Брэст, Берасце, Бяроста,
горадня, гародня, некалькі варыянтаў на адно паселішча. Як і ці трэба пераконваць людзей, што ім гэта яшчэ патрэбна? Людзі прызвычаіліся, для іх гэта камфортна. Яны ўсё роўна сябе лічаць беларусамі, нават калі горад называецца Брэст, а не Берасце або горадня. Навошта гэта ім рабіць? Навошта ім змяняць дакументы? Навошта тыя вуліцы перайменоўваць, вяртаць назвы? Як берасцеец я абсалютна не магу пачувацца камфортна у сувязі з тым, што гэтая расейская назва гораду з абсечанымі польскімі каранямі, Брэст, які атрымаўся з польскага Бжэсця, не дае магчымасці нармальна ўтварыць, скажам, назву жыхара. У Брэсце хто жыве? Брашчане. У такой форме губляецца увогуле першакорань, пачынае уключацца апарат моўных алюзіяў, асацыяцыяў, з нейкім брэхам это можа быць звязана. Іншая рэч берасцеец. Усё празрыста, усё лагічна і ўсё прыгожа. Гэта што тычыць Берасця, але такіх населеных пунктаў у Беларусі сотні. Просто ці вы б самі лічылі гэта неабходным мяняць гэтыя назвы? І ці ўсе, а чаму некаторыя не мяняць? Трэба сказаць, што да нядаўняга юбілею Берасця менавіта актыўныя берасцейскія культурныя дзеячы, берасцейцы, гараджане ў цэлым, пісалі адпаведныя просьбы, звароты у Верховны Савет, у Акадэмію навук, скарыстаць юбілейную нагоду і вярнуць гораду ягоную спрадвечную, не палянізаваную, не зрусіфікаваную назву. На вялікі жаль, гэтая прапанова была праігнараваная. Дарэчы, мы бачылі апошнія гады, як ва ўкраіне некаторыя назвы гарадоў змяняліся яшчэ з такіх імперскіх расейскіх назваў. Ці ў Беларусі ёсць такая праблема, ці неабходна будзе замяняць нейкія ў будучыні, магчыма, назвы? Ва ўкраіне адбыліся дзве аформленыя адпаведным заканадаўчым чынам хвалі перайменавання, назовем гэта так, гарадоў, вуліц, іншых аб'ектаў тапанімічных. Некаторым з іх аднаўлялі гістарычныя назвы, а некаторым прыдумлялі, стваралі іншыя. Яшчэ нейкая частка зазнала пэўную карэкцыю фанетычную гэтых назваў. І я думаю, што гэта працэс непазбежны. Дзве хвалі гэта дэсаветызацыя, дэкамунізацыя, а другая хваля дэрусіфікацыя, дэкалянізацыя назваў. В прынцыпе, і камунізацыю, і русіфікацыю тапанімічнага арсеналу зазналі ўсе падсавецкія народы. І ўсім ім давялося ўжо, альбо давядзецца яшчэ праз гэта прайсці. Дарэчы, тыя самыя літоўцы, літаральна ў першыя гады пасля аднаўлення незалежнасці, хутка, энергічна пааднаўлялі тапанімічны корпус і назвы гарадоў і паселішчаў, або скарэктавалі тапанімічны корпус назваў вуліц, праспектаў, пляцаў у сваіх гарадах, і, в прынцыпе, ўжо даўно паспелі прывыкнуць да цяперашняй тапанімічнай рэальнасці. І напрыканцы проста хочу падсумаваць, таму што вельмі часта, калі такая дыскусія заходзіць, змены назвы нейкай, у Беларусі вельмі часта гучаць галасы, навошта гэта мяняць, гэта праблемы, займіцеся лепей эканомікай, гэта не дасць нам хлеба больш. Праўда, калі ўлады мяняюць вуліцы Каліноўскага на нейкія іншыя назвы, такіх ужо галасоў не асабліва не чутна, бо нельга такого зараз гаварыць. Але што гэта ў практычным сэнсе можа даць, апрача таго, што гэта ўсё ж такі ў нейкім сэнсе гістарычная справядлівасць? Гэта стварэнне, фармаванне, па-сучаснаму кажучы, брэнду Беларусі як краіны з каранямі, традыцыямі даўнейшымі, чым савецкі час, і каранямі і традыцыямі сваімі ўласнымі, а не варыяцыямі расейскіх ці польскіх традыцыяў, што паміж іншага адлюстроўваецца і ў тапанімічным корпусе.
Дзякую вялікі спадар Вінцук. Я нагадаю нашым гледачам і слухачам, што сёння маім госцем быў мовазнаўца Вінцук Вячорка. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі «Пік свабоды» на канале «Свабода Прэміум». Дзякую за тое, што былі з намі. Бывайце і заставайцеся за свабодай.